На Камароўцы сёння дуже шматлюдна, але я пастараюся вам нешта падсняць па цэнах. Кветкавая капуста, памідоры самыя найрозныя, кабачкі, танненькае ўсё, баклажаны, перац, звычайная капуста, часник, маладая бульба. Шмат памідораў РБ, а я шукаю пакуль больш паўднёвыя, каб былі больш саладзейшыя. Зусім патанелі агуркі. Вось, азербайджанскія таматы. Вось, знайшла прыгожыя трускаўкі недарагія. Чарэшні 8,90. Нектарын, абрыкос, паўднёва-афрыканская сліва. Кавуны пакуль дарагія. Ну, тут дарагі вінаград, ёсць нашмат таннейшы. Пакуль таннай броккалі я не знайшла. Зараз нешта выберу, тое, што не заквітнела. Парэчкі чорныя і чырвоныя. На гэтым я скончу на сёння свае здымкі. Да пабачэння.